Зміцер Лукашукі мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з прадстаўніком па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета, былым намеснікам камандзіра палка імя Кастуся Каліновска Вадзімам Кабанчуком. Добрый дзень, спадар Вадзім. Так, у мяне нешта гука няма, зараз будзе відаць. Добра, спадар Вадзім, давайте пачнем, можа быць, з таких агульных пытаннях. Просто цікава ваше меркаванне такой агульнай сітуацыі. Скажите, кай ласка, ось вот гэтая сітуацыя з гэтымі дронамі, якія лётаюць там ці праз тэрыторыю паветраную Беларусі, ці над, ці там праз Беларусь залятаюць у гэтую Латвію. Як чалавеку вайсковаму, ну, то есть чалавеку, які прайшоў праз вайну і ведае ўсю гэтую сітуацыю, як вы ацэньваеце гэта ўсё і для краіны з аднаго боку, а з другого боку для звычайнага цывільнага мірнага насельніцтва Беларусі? Што гэтая ўся сітуацыя азначае і што за гэтым можа стаяць? Ну, на початку я хочу сказать характеристики боевой частки «Шахеда», які найбольш распаўсюджаная версія, гэта 50 килограмм выбуховой сумесі. Каб было грамадзянскім людям зразумела, при траплянні такого апарата, напрыклад, в 5-павярховы будынак, ён можа разваліць палову гэтага будынка. І, безумоўна, тое, што адбываецца зараз з шахедамі, з пралётамі над Беларусю, і не толькі над Беларусю, гэта все наступствы авантюры Пуціна і Лукашэнкі, які фактычна наблізілі зараз вайну да Беларусі. І то, што бачылі жыхары Гомельшчыны, гэта тое, што ўжо немагчыма схаваць, таму што перед гэтым былі паведамленні, што таксама шахеды залеталі в Беларусь, менавіта расійскія дроны, і яны там збіваліся ці пролеталі над Беларусю по пэўнаму алгаритму, які на сённяшні час мы можем толькі здагадвацца, якую мэту як бы ставіць перед собой расійскае камандаванне, запускаючы гэтыя дроны. Вы прытрымліваецеся меркавання, што гэтыя дроны, якія залятаюць ўсё ж таки і лятуць на тэрыторыі Беларусі, гэта не тое, што там выпадкова збіўся з маршрута, ці там, скажем, украінскія рэбы яго там збілі, яму там у галаву перакруцілі яму, і ён паляцеў куды атрымалася. То есть яны лятуць, мэта накіравана па пэўнай траекторыі. Наколькі мне вядома, тэхналогіі сістэмы радыёэлектроннай барацьбы украінскія, яны могуць адхіляць ад мэты на сотні, ну, магчыма, на кіламетр-два. То же самы шахед, напрыклад, да, ці іншую нейкую паветраную цэль. Чтобы адхілялись на маршруты на десяткі, сотні кіламетраў, вот апошні выпадак, што он пролетел всю Беларусь і залетел у Латвію. Упал у Латвии. Мне принаймні такого невядома. Магчыма, гэтая тэхналогія украінцаў уже таксама з'явілась, але на сённяшні час, мне здаецца, гэта нейкі такі больш фантастычны сцэнар. Самае простае для мяне тлумачэнне, што гэтыя шахеды адразу з закладзеным палётным заданнем рухаюцца па вызначанаму курсу. Калі вярнуцца да сітуацыі на беларуска-украінскай мяжы, як вы ацэньваеце сённяшні стан? Бо з аднаго боку там лукашэнкаўская прапаганда накручвае, што мы там вот трымаем руку на пульсе, назапасілі там вялікія сілы. Як там Лукашенко сказаў, ледзь траціна беларускага войска там знаходіцца. З украінскага боку вайсковыя кажуць, што да нічога там асаблівага няма, амаль там і не павялічылася. Як вы ацэньваеце вось гэтую ўсю сітуацыю? Лукашенко працягвае свою гульню в две, кажуць, каліткі. Гэта перша, месседжы Пуціну, што Володя, мы ж з тобой сябры там да скону, трымаючы ножы за спінамі. А за другі посыл ён адресуе там в бок Украіны і Захаду, што, ну, спаглядзіце, Путин вы меня вымушае нешта рабіць, я вас тут нейкую імітацыю правожу в таком своим блазанском стиле. Там показали по телеэкранах, як яны нейкія танки разгружают, нешта кудысьці рухаецца. Ну, з пункту гледжання, то, что он говорит, что траціну своих сил он засярэдзіў, Зміцер, а якія там силы?
Ось компонента, сухопутного компонента белорусского войска складае каля 12-15 тысяч человек. Ну, нават уявим себе, что ён траціну их там сосредоточил. Это сколько? 4000 людей. На сегодняшний час вядома, что силы обороны Украины складаюць каля 1 миллиона человек. Ну, вот уявляется, какую небяспеку могут уявлять для Украины с працяжнасцю кордона белорусско-украинского в 1000 километров вот гэтыя 4000 человек. Ну, может быть, для дробной провокации их будет достаткова, але что в выніку атрымае режим в выніку гэтай провокации. Зараз не 22 год. Украине есть чем отповесці в отказ на такие провокации. И, до речи, режим уже и был попереджений, в тым ліку з боку украинского МИДа. И я упевнений, яны попереджені по інших лініях комунікації, які, як відомо, ведуть поміж собою певні служби. І ми бачимо, коли шахеди пролітають наскрозь всю територію Білорусі, то в Україні так само є дрони, які летять на 1000 і більше кілометрів. От менавіта зараз перед вашим ефіром обвещена повітряна тривога в Мурманске. Украинские дроны наблизились до аэродрома Олень. Это откуда взлетают стратегичные бомбардувальники для нанесения ударов по Украине. А это 1800 километров от украинских межев. То есть территория Республики Беларусь, и она простреливается вся. Как с усхода на заход, так и с полночи на поўдзень. Але гэта не спыняе, працягваюць там надзімаць шокі. І вось стала вядома, да прыкладу, пайшла такая інфармацыя бравурная, што 11 верасня у Століне, недалёка ад мяжы з Украінай, пройдзе інструктарска-метадычныя заняткі Столін-24 па спыненню, пресячэнню дзейнасці незаконных узброеных фармаванняў. Кіраваць заняткамі будзе не абы хто Іван Кубракоў. Ну, я так разумею, вот все вот гэтыя збеглыя, хто знаходіцца на тэрыторыі Украіны, там у лагерах рыхтуюць розных там шпіёнаў, якіх потым, ну, калі верыць прапагандзе, закідваюць пачкамі на тэрыторыю Беларусь, яны павінны напружыцца, бо там жа ж цэлая зараз навука пройдзе пад эгідай Кубракова, ніхто не пройдзе. Ну, они отыгрывают вот эту справу Лёлика и Болика и крепкого орешка. Вы же памятаете этой шпионской истории, там узору 20-21 года. Ну, люди десятигоддзями занимаются тем, что ходят на работу, отрымлюют заробки, отрымлюют повышение по службе. Некоторые уже карьеры зрабілі на этой белорусской оппозиции. И яны, в принципе, протягивают то, что это называется игра для одного зрителя. И споживач этой всей информации и этих страшных надуваний щек, это Лукашенко. Вот это для его робятся это репортажи, как ему там не спокойней было у Дроздахці в інших резиденциях. Ну, насамрэч, казаць про бездольность белорусской армии, якая фінансавалась по остаточному принципу заўсёды, и якая узброена спрэс вот этим радянским металлоломом, якому уже там в лепшем выпадку под 40 годов. Ну, мы можем только вельмі умом. Ну, а то, что белорусская милиция, ведомство Кубракова, оно рыхтовалось и проводила свои эксперименты над беззброенными белорусами, які выходили на мирные протесты. И казаць, что яны зараз могут с неким адекватным чином спыняць диверсионно-разведывательные группы, ну, для меня это трошки смешно. Потому что мы бачили эту территориальную оборону, принаймні то, что они выставляют на своих кадрах. Это некие пузатые дядьки там, за 40 год с автоматами Калашникова, які, ну, довольно комично глядятся. Вадим, давайте, хоть вы ужо, как бы, як я уже и казаў, былы намеснік камандзіра полка Кастуся Каліноўскага, але вы і, па-першае, падтрымліваеце, я так, ну,
мяркую сувязі со сваімі пабрацімамі, з тымі, хто з кім вы былі разам у палку. Па-другое, ўсё ж таки вы знаходзіцеся ва ўкраіне недалёка адзін ад аднаго. Вы валодаеце інфармацыяй, што сёння адбываецца у палку. Як вы ацэньваеце змены, якія там адбыліся? То есть якая сітуацыя? Як бы вы опісалі? Полк працягвае выконваць баявыя задачи. Я зараз не могу раскрывать подробязности, але зусім недавно наши хлопцы были в таких вельмі сур'ёзных боях. Может быть, сами яны потым и агучат ту информацию, якую магчыма будзе. Вось, з годнасцю выканали задачи, якія стояли перед ими. И так, мы увесь час в коммуникации, до речі, користаючись магчымасцю праз вас, ось хочу попросить про допомогу полку Калиновского, реквизиты я вам передавал, ну, сподіваюся, вы допоможете нам рекламировать, потому что сейчас война это такая черная дырка, яка потребує ресурсов, а особливо расходники з'являються дрони і автомобілі, які на передовой довго не живуть. Так, безумоўна, вось гэты адразу лінк прамы на той збор, які ладзіць полк Каліновскага, ёсць у нас у апісанні, ёсць на сайце, ёсць тут у апісанні да Ютуба і у каментарах таксама вось зверху прымацаваны. Калі ласка, калі у вас ёсць магчымасць, калі у вас ёсць ўсё ж таки жаданне падтрымаць наших беларускіх ваяроў, калі ласка, наўпроставая спасылачка на сайт, на тое патрэбы, якія ёсць у палка, у наших добраахвотнікаў, можна далучыцца, паглядзець і дапамагчы і падтрымаць. Вадим, Вожык Патрыёт з гэтай нагоды, ну, не з дапамогі, а вот увогуле сітуацыі з добраахвотнікамі задае пытанне. У апошняй справаздачы аб'яднанага пераходнага кабінета сказана, што пасля сустрэчы з Ігорем Кізімам, для тых, хто не ведае, я хацеў бы сказаць, што гэта такі адмысловы амбасадар украінскі па сувязях з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, што пасля сустрэчы з Ігорем Кізімам адзначана неабходнасць канкрэтызацыі супрацоўніцтва. Там чакаюць нейкія прапановы альбо маюць свой погляд на прыярытэты. Ну там, дзе гэта Вожык не удакладняе, ну, можа быць, у аб'яднаным пераходным кабінеце альбо ў Киеве на Банкавай чакаюць. То есть вот як складываецца сітуацыя супрацоўніцтва? Падчас апошняй сустрэчы са спадаром Кізімам ён канкрэтызаваў, што беларускім дэмакратычным сілам варта выдзеліць некалькі канкрэтных накірункаў, па якім мы мусім адпрацаваць разам з украінскім бокам, каб былі менавіта бачныя канкрэтныя вынікі, дасягненні. Потому что на сённяшні час по тым ці іншым прычынам адбывалось наступнае, што прыязджалі нейкія прадстаўнікі, сустракались, фактычна рабілі фото, размяшчалі гэта в соцсетках, і на гэтым далей работа ніякая не шла. Вось менавіта з такой канкрэтызацыяй як бы ён і выступіў. Я безумоўна эту прапанову передал на кабінеце, на паседжанні, якое у нас было вчора. І зараз в кабінеті будуть выпрацаваны пэўныя падыходы і бачанне, як наладзіць супрацу з украінскім бокам. Ну, гэта там, можа быць, такія агульныя будуць выпрацаваныя, але ўсё ж таки, спадар Вадим, вы нездарма з'яўляецеся сам па сабе, ўсё ж таки ніхто іншы, але прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы. У вас асабіста, вось у вашай, ну, я не ведаю, можна там сказаць, аддзеле, структуры, то есть у вас ёсць свае планы, прапановы, як вам бачыцца і развіццё дзейнасці, на якую вы зараз вось пазіцыю сталі, і ўвогуле супрацы, то есть, карацей кажучы, што вы напрацавалі, што падрыхтавалі за той час, пакуль вось былі прызначаныя прадстаўніком? Праца для мяне і не спынялася з украінскім бокам. Гэта як, калі я еще был на вайсковым контракце, зразумела,
что калі я уже прожил в Украине 10 годов, и у меня есть и пэўныя знаёмствы, напрацоўкі по некалькіх накірунках, по розных накірунках, скажем так, в тым ліку силовых. И эта праца, она не спыняется. Увесь час адбываюцца некие сустрэчы, коммуникации, консультации, обмен думками. То, что я бачу со своего боку, что нам, на чем нам трэба засяродзіцца, гэта подвышение узроўня прадстаўніцтва беларускіх структур, можем сказать, нават институций, демократычных силаў. Потому что мы бачым по нервной реакции режима, калі, напрыклад, прыклад вот с координацыйнай рады, адбывались выборы, некоторые критики кажут, да, там замало людей проголосовало и так далее. Але для меня самым галоўным маркером является реакция режима. Вот за часы моей деятельности оппозиционной фактором поспеха з'яўляецца, калі режим на гэта реагуе, калі яны пачынаюць вводзіць зноў свои, заводят криминальные справы, навешивают ярлык экстремистов и террористов, значит, отбывается слушная справа. Режим боится вот таких инициатив, якія фактично узмацняют белорусский бок, белорусскую оппозицию. Я скажу так, что нам трэба імкнуцца до стварэння протадзяржаўніцкіх институций, якія при адчыненні акна магчымасцяў смогут фактично взять на себе функцию кіравання дзяржавай. Асабліва небяспечна для режима гэта размыванне его монополии на выкарыстанне силы. Вот чему яны вельмі нервно реагуюць на полк Калиновского, на структуры, якія в эміграцыі стварались, там кшталту паспалітага рушання, парамілітарныя. Таму што яны разумеюць, гэта ствараецца уже перадумова, ствараецца інфраструктура для адноўленых сапраўдных беларускіх по духу силовых структур, як армії, так і іншых. І гэта небяспечна для режима. Мы бачым нервную реакцию режима на конт инициативы по пашпартах. Яны фактично обмежевали людей в конституцыйном праве, мець нацыянальныя документы. Цалкам натуральная реакция демократычнай супольнасці. Зрабіць магчымасць і зрабіць документы нового узору, якія будуць з часам вызнавацца ў свеце. Мы бачым таксама нервную реакцию, спроба дискредитации этой инициативы. Но я могу тут далее протягивать, але основный посыл – это повышение нашей субъектности. То есть вот вы зараз ваша дзейнасць, скажем так, скіравана вось менавіта на гэтым. А ў чым это проявляется? Вот якім чынам вы думаете со свайго боку, вот ваши конкретны накірунак, як яе подвысіць? Ну, я зараз на грамадзянскай пасадзе. В першую чаргу гэта, безумоўна, на сустрэчах, конференциях, консультациях давесці захаду, давесці іншым партнёрам, что фактично в Беларуси, негледзячы на то, что Лукашенко и его клан захоўваюць эффективный контроль над ситуацией, это все может вельмі хутка змяниться. И для этого нам трэба мець механизмы уздзеяння на ситуацию, менавіта механизмы беларускай демократычнай супольнасці. Тут, калі мы можем привести прыклад, напрыклад, урадаў другой сусветнай войны. Калі был урады выгнанні, польскі урад, чешскі, іншых краін, якія не вызнавалі калабарацыю с нацистским режимом Нямецчыны, але былі под оккупацией краін. И мы поглядим, что калі чаша вагоў схілилась на бок пераможцаў, амаль что все сателлиты Нямецчыны гитлеровской, яны ці перешли на бок союзников, фактично здрадзілі Гитлеру, ці там отбылись внутренние перевороты, и там пожарные команды Гитлера вымушаны были там тушить. И, ну, они на певные частки смогли взять контроль, например, в Угорщине над ситуацией, изменивший один режим на другий. В Италии, когда там Муссолини фактично был отхиленный от улады. Але гэта не помогло. Ну, мы бачим, что, например, Маннергейм вельмі слушно зрабіў
і фактично уратаваў Фінляндію. Для гэтага мы мусім мець сваё прадстаўніцтва, свой бок, які врэшце рэшт нават можа годна весці перамовы, калі яны будуць трэба. Таму што в любым выпадку, по мне, лепей весці перамовы і нацыянальны дыалог, якім ён не быў, чым воеваць адзін з одным. Таму што клан Лукашэнкі, он застанецца в Баку, але гінуць будуць з того і з іншого боку звычайныя беларускія хлопцы. Вы сказали, я цитую, стварэнне протадзяржаўных інстытуцый, каб у момант, калі з'явіцца в акно магчымасцей, ну і далей по тэксце. Калі казаць менавіта той накірунак, якім вы зараз займаецеся, то гэта гаворка ідзе пра стварэнне, умоўна кажучы, Міністэрства обороны, ці ўсё ж таки нацыянальна-вызвольнага руха ці войска, вот што маецца на увазе? Еще раз подкреслю, что моя посада, она громадянская. И в этом разумении это Министерство обороны в таком сучасном заходнем разумении. Так мы бачим, что в некоторых краинах там нават жанчыны узначальваюць гэтае министерство. Ну, потому что это, в принципе, фактично ведомство, якое бере на себе логистичное забеспечение, инфраструктурное забеспечение национальных армий и іншых силовых структур. Ну, так я бачу свою дзейнасць. Нам трэба стварыць падмурак, стварыць перадумовы для стварэння сілавых структур. Уже некаторыя намаганні ёсць, мы бачым, реалізуецца проект полка Калиновского в Украине и іншых подразделений. Нам трэба, чтобы подобные проекты, ці нават они могут быть парамілітарныя, узніклі і в іншых краінах. Потому что беларуская иммиграция зараз мае ресурс, мобилизационный ресурс. Это то, что не было, скажем, в часы АТО. Когда я приехал в Украину в 2014 году, тогда белорусские доброходники наличивали несколько десятков человек. Потому что просто не было ресурсной базы. Для этого у нас зараз есть все умовы для створения своих силовых структур. Может быть, яны нам ніколі не спотребятся в таком сенсе такого прямого вызвольного похода. И дай Бог, чтобы у нас не было такого конфликта горячего в Беларуси. Але их наявность заставляет режим нервовать и заставляет режим пайсці, ці мы их сможем примусить на пэўныя саступки. Вот, дарэчы, вы кажаце, што галоўнае ва ўсіх гэтых ініцыятывах глядзець, як рэагуе рэжым, наколькі нервовая ці не нервовая рэакцыя яго было. Калі казаць пра беларускіх добраахвотнікаў, увогуле пра магчымасць нейкага там сілавога сцэнара, каб вяртанне сабе краіны, Лукашенко вельмі нервуецца, хоць спачатку кажа, да колькі іх там, пару десяткаў чалавек, нашыя тут АМАП, ён не толькі бабушак умее разганяць, но і з гэтымі каліноўцамі справіцца і гэтак далей, але пастаянна гэтую тэму педаліруе. Вось і учора падчас свайго сходу, дзе асноўная тэма была выбары, не смог абмінуць гэтую тэму, і зноўку кажаў, там вот это ўсё разважаюць на тэму, як яны прыйдуць сілай уварвуцца ў Беларусь. Ўсё ж таки непакоіць яго гэты варыянт? Мы бачым па нервовай рэакцыі его прапаганды, што гэта іх непакоіць. Асабліва яны былі стурбованы падзеямі на Куршыне, якія зараз адбываюцца. Вы памятаеце кадры танка под чырвона-белым сцягам? Одно из подразделений в Беларуси, так, оно на Куршине находится и воюет. Тому она экстраполирует эту ситуацию на себе, как показал той же рейд Пригожина. Это Россия, она больше похожа на трухлявый пень. Она великая по размерах, але всередине там все уже спорохнело и струхнело. Она уже Курской операции пошел другий месяц. Они ничего не могут зробить с украинскими силами, які зараз зашли и вызволили там великий кавалок территории. Безумовно, Лукашенко, разумея, что влезший в эту авантюру, украинский бок рано ці поздно может спытать, и в тым ліку с режима белорусского, про его удел в 22-м году, да и в принципе зараз отбывается допомога, потому что белорусский военско-промышленный комплекс зараз працує
амаль в полном объеме в интересах Российской Федерации. Я вярнуся да вось слову про тое что стварэнне протыдзяржаўных інстытуцый вы звярнулі увагу на тое что трэба ўсё ж таки с тых беларусаў якіх зараз вельмі шмат ва ўсім свеце раскідана фармаваць нейкія там структуры хай не такія баявыя як полк Каліноўскага але якія можа быть все ж таки неяк рыхтуюцца і правялі ў прыклад паспалітае рушанне якое ёсць у Польшы. Я ведаю что пасля прызначэння як вы адзначылі некалькі разоў адмыслова на гэтую грамадзянскую пазіцыю ўсё ж таки вы зрабілі такую поездку по гэтых суполках паспалітага рушання якія ёсць у Польшчы. Якія высновы вот беларусаў-то шмат у Польшчы а наколькі актыўна наколькі ўсё ж таки ёсць спадзяванні что беларусы да фармавання вось таких структураў хай не на нулі в Украіне а вот у мірнай Польшчы там Літве ці яшчэ дзе але далучацца. Ну, мы ведаем, что туды записаны сотни белорусов. У меня, на жаль, тады был обмежаваны уже час. Я сустрэлся только в 2 местах с хлопцами, якія мелі ці маюць дачыненне до паспалітага рушання, і еще полная картина не склалась. Але відавочна тэндэнцыя. Беларусы кажуць, тым даюць посыл фактычна, тым урадам, тых дзяржав, в которых находится зараз беларуская эміграцыя, что в выпадку, например, ситуации, яка склалась в Украине в 22 годзе, мы готовы в тым ліку з вашими вайскоўцамі разом бараніць краіны, в которых мы зараз живем. Мы не хочем нікуды бежать далее. Дайте нам просто эту магчымасць. Дарэчы, в Украине перед полномасштабной фазой в 22 годзе таксама ж не было гаворки про стварэнне нацыянального беларускага подразделения, потому что по розных причинах ясно, что Украина таксама вельмі асцерагалась даваць развіццё такой структуры. Но я тады задал прамое пытанне, это было незадолго перед войной, а калі все ж таки с территории Беларуси пойдуць на Украину? Да, тады мне сказали, тады будзе зеленое светло. Так оно по сутнасці и атрымалось. Но мы ведаем, чем заканчивается сценар учения в Захад, вот этой региональной групповки войск российско-белорусской. Это сценар по пробиванию Сувалковского коридора. И тому можно прогнозовать при самом негативном развитии ситуации, что все-таки нашим хлопцам придется взяться за зброю и боронить ці то Польшу, ці то Литву разом с поляками и литовцами. Мы калі на самом пачатку абмяркоўвалі з вами вот сітуацыю на беларуска-украінскай мяжы дзеянні лукашэнкаўскага рэжыма, вы сказали что але правакацыі магчымы. Вот наколькі ўсё ж таки сур'ёзна абмяркоўваюць ва Ўкраіне у Киеве, вот зараз вы там сустракаецеся з рознымі людзьмі, але вот верагоднасць і патэнцыял магчымых правакацый? Ёсць сур'ёзная небяспека в сценарии повтора уварвання з тэрыторыі Беларусі. Гэты сцэнар магчымы, калі Путин зноў нагоніць сваіх вайсковых, яны створаць ударную группировку Беларусь. Пакуль што таких прызнакаў няма. Але мы бачым, што пуцінскі рэжым, ён не збіраецца пакуль што ісці на нейкія адкаты назад ці нават перамовы з Украінай. І даволі непрымірымыя зараз пазіцыі і Украіны, і у Путина. Я асабіста, мне слабо верится, что Путин калісьці посыпля голову пеплом и скажет, ну выбачце, помылился. Там забили некалькі сотен тысяч человек, расходимся по своих хатах. Я думаю, что ён и его генштаб, они пропрацоўваюць новые планы, и этот сценарий он становится небяспечным, калі яны включат ці частковую, ці полную мобилизацию войсковую. Тады в этом выпадку у них з'явятся ресурсы, в першую чергу людские, каб зноў сабраць кулак, группировку ўварвання з боку Беларусі. Таму Украина паступова узмацняе гэты кардон, свой паўночны кардон.
І тому Україна, вона якби і вважає цю межу зараз лінією фронту. І вона зараз, ця лінія фронту, не зовсім активна, не зовсім гаряча, наприклад, було в 22-му році. Але ж ми тим не менш бачимо, що повітряні бої, повітряна простора весь час порушається, і шахеди російські перелітають в той і в інший бок. Я хочу яшчэ раз нагадаць, что тут у каментарах зверху прымацаваная спасылачка на дабрачынны збор, які ладзіць полк Кастуся Каліноўска, і адказваючы на пытанне такое з падкавыркай аднаго з гледачоў, гэта спасылка на той типа полк, дзе знаходіцца Мікола Іваніш. Не, гэта спасылка на той полк, дзе камандзірам дзядзька Шурмей, і з якім, наколькі я разумею, добрыя адносіны і у Вадзіма Кабанчука, таму што калі я у дзядзькі наўпрост спытаўся, якія у вас адносіны з Кабанчуком, і ён сказаў: вельмі добрыя. Таму, калі ласка, верце вот гэтай спасылцы, і калі ёсць магчымасць, то далучайцеся. Вадзім, тым не менш, я вось вынес у загаловак у анонсе на сайце пытанне. Мы зараз, конечно, вельмі скептычна ставімся да верагоднасці вот ужо заўтра, скажем, ці паслязаўтра нейкага там далучэння рэжыма беларускага войска, Беларусі ўвогуле да войны. Але раптам, ну ўсё ж бывае, мало ли што, правакацыя, якая потым спрацуе, там націснулі, вырашылі, у галаву мача стрэльнула, халера яго ведае, але пачалося. Ёсць план Удэмсіл у вас асабіста, як у прадстаўніка кабінета, на гэты выпадак? Што рабіць? Каму і што рабіць? На сьогоднішній час такі плани частково вже розроблені, і вони працягуються розроблятися далі в вигляді стратегії. Основний посил, який скерований від мене і від команди, яка працює над цими планами, в тим, що білоруси, в незалежності від своїх посад і там приналежності до певних силових структур, ці навіть громадянських, в першу чергу ті, для яких незалежність країни стоит на першому місці, а на другім уже може бути нечто остатнє. Яны мусять зрозуміти, що рано чи поздно всім треба буде зробити свій вибір. У нас фактично є посил до національного діалогу, по національному примиренню, тому що ми стоїмо над прорвою. Як відомо в історії, війни починаються легко, але вельми тяжко вони закінчуються. І коли вот цей вір ескалації раскручивается, неведомо, куди ми можемо зайти далеко. От недавні приклади, об'єкти в Україні громадянські, в тим ліку больниці, знищались метово. Да, по Ахмаддіту метово прилетіло, здається, 2 Іскандера, де загинули тоді діти. І ми ведаємо зараз, що в Києві знаходяться делегації, в тим ліку держсекретар США Блінкен приїхав сьогодні. Одним із питань, яке буде ставити Україна, це отримання дозволу бити по Росії дальнобойними ракетами. Тому що це, видите, як приступки ескалації. Ось в Росії з'явились такі сродки ураження, ось вони домовились з Північною Кореєю, північними корейськими ракетами атакують Україну. Зараз їм передає Іран свої ракети. І це все вельми серйозні сигнали на ескалацію. Мы не знаем, что будет праз месяц наогул вот в этой всей ситуации. Тому небезпека втягивания в Беларусь, покуль існує режим Путина и Лукашенко, она будет заховываться до конца. Белорусы повинны зрозуміти, что вот это байки Лукашенко, про то, что он гарант стабильности, и поглядіться, як он рассказывал часы, а то у соседа там иде война, а у нас тракторы и комбайны пашут глебу. Так на сьогоднішній час уже все, и он уже не гарантує навіть безпеки в повітряній просторі. Він уже не гарантує навіть виконання своєї Конституції, тому що на територію Білорусі заходять чужі війська і атакують сусідні держави. Тому війна, подих війни, він відчувальний, він наблизився. Гамельчуки вже це побачили і відчули кілька днів тому назад. Національне примирення, воно може бути різним. Да? От поляки мудро зробили, що вони сели за круглий стол.
і паразмаўлялі і неяк разрулілі з гэтымі камуністамі, і нават, наколькі мне вядома, моцна іх там і не рэпрэсіравалі. Але нацыянальнае прымірэнне можа быць і братанне в акопах. Это тое, што адбывалася, напрыклад, з арміяй Каддафі, якая фактычна разбеглась, или з арміяй Асада, якая таксама там збольшага разбеглася, толькі падтрымка расійскай групоўкі утрымала рэжым Асады ад краху. Там уже яны не кантралявалі нават паловы Дамаска, сваёй сталіцы. Таму вельмі зараз адказны час, і у нас асноўны месседж всем, кому дорога каштоўнасць незалежнасці Беларусі, ім трэба будзе вызначыцца. Мы знайдзем тэхнічныя шляхі для камунікацыі. Мы знайдзем магчымасць, як сепарировать вот эту лукашэнкаўскую кодлу і его некалькі сотен чалавек, якія навязали контроль над краінай ад астатняй Беларусі. Это просто уже тэхнічныя моманты. Спачатку рашэнне павінна созреть в головах. Але вы кажаце, у нас ёсць магчымасці для і сродкі для камунікацыі. Гаворка зараз ідзе пра нейкае, можа быць, кіраўніцтва ў сілавых структурах? В тым ліку. Но я зараз не буду канкрэтызаваць, тому што, ведаеце, это чутлівая тэма не для эфіру. Ну, это безумоўна, просто ну, я можа быть, гэта прыкра казаць, але у мяне мала сумневаў, што там, асабліва на высокіх кіруючых пасадах, як у войску, так і у гэтых так званых праваахоўных органах, ёсць людзі, у якіх ёсць нешта нацыянальна-цэнтрычнае ў галавах. А тут з пункту гледжання ўласнай бяспекі. Ну вот давайте поглядзім нават па біялагічных паказніках, да. Ну вот у одного деда голова час от часу начинает трястись. Другие нечто там перебирая ножками и ручками, там, которые живут своим життям. Ну, все ж под Богом ходим, да? Вот это, як кажуть, это эгрегор ненависти, які вони визвали у своїх народів. Вони ж безследно для їх здоров'я, ну, не проходять. Тому тут рано чи поздно нават по біялагічным паказчикам іх не будзе. А што будзе з вами, шановны? Вы зараз думаеце, што вы людзей запакавалі там тысячамі за лайки, за нейкія сфабрыкаваныя справы, і гэта вам сыдзе все з рук? Ці, напрыклад, паглядзіце сітуацыю з нелегальнай міграцыяй, якую арганізавала памежнае ведомство пад прыкрыццём КГБ, я думаю, там і ФСБшнікі удзельнічалі. Вот гэтыя памежнікі, которые докладно ведаюць, што яны ідуць на злачынство, пропускаючи натоўпы мігрантаў, якія парушалі дзяржаўную мяжу некалькіх краін. Вы думаеце, гэта так все застанецца, вот просто так оно самой расмокчыцца? Рано ці позна прававы адказ прыйдзецца даваць усім. І, як я казаў уже в історыі, было некалькі выпадкаў, калі дзеля захавання міра і тысячи жыццяў людзей, нават таким даволі злачынным персонажам ім давалі нейкія гарантіі, ці магчымасць кудысьці там выехаць, ці вылецець з краіны. Ну а вы ж-то все, шановныя, вы ж застанетесь в краіне, в Беларусі. Ці вы будете блукаць по всему свету с международными ордерами на вышу? Ну долго вы не наблукаете. Тому тут пытанне, що товаришам треба подумаць про свой добробыт, про свои сем'і. Там, а ці зможа вам Лукашенко без конца гэта все забяспечваць? Вашу свободу. Ці зможа Лукашенко гэта все вам забяспечваць, ну умоўна, там хай еще некалькі год. Магчыма, еще один тэрмін, калі он зараз еще пролонгуе. Хотя я нават не дам гарантии, что он гэты тэрмін дасядзе до конца. Потому что падзеі в регионе ідуць вельмі сур'ёзна. Вот, тому ёсць на чым задумацца этой номенклатуре. Ну, безумоўна, ёсць, і даўно ўжо ёсць над чым задумацца, але нешта прыкметаў, што асабліва задумваюцца, ну, ці нейкіх праяваў таго, што нейкія думкі ўсё ж таки нешта змяняюць у галаве, не асабліва бачна. Ну, пабачым, правільна вы кажаце, трэба паглядзець, як будзе змяняцца сітуацыя. Вадзім, на завяршэнне, можа, такое больш асабістае пытанне. Як толькі вы сталі на гэтую пазіцыю прадстаўніка кабінета, я не адзін раз чуў такое меркаванне, што куды ён убіўся? Ну ўсё, прапаў чалавек.
вот быў у яго добры імідж і вот зараз сапсуе яго і гэтак далей можна там шмат што пералічваць. Якія у вас, я разумею, часу прайшло не шмат, але там расчараванне ці наадварот упэўненасць, што зробіце сваю справу, і ці атрымліваецца і ці ёсць на мэце фармаваць нейкую сваю каманду прадстаўніка? Команда формуется. Я еще пока что не вступил, як кажут, в свои обовязки по наповненню, потому что маю зараз технічні тут проблеми з документами. Тут, як відомо, белорусам потрібна віза, для того, щоб виїхати в Європу. Ось з гэтым питанням зараз займаюсь. І буквально нас 2-3 тижні тому назад тільки були слухання Координаційної ради, де нас фактично в посадах затверджали. Тому що у мене ще нема умовного там 100-денного терміна, щоб я вже про неякі справоздачі почав казати. Але ти некалькі пропанов і проєктів, які на сьогоднішній час уже в фокусі, яны з'явились менавіта дзякуючы гэтай новай магчымасці. Тому що, як відомо, вайскоўцы размаўляюць з вайскоўцамі, а цивільныя палітыкі размаўляюць з палітыкамі. І там на кожным сваім узроўні ёсць цікавая прапанова. Таким чынам можна сказаць, што калі вы раней былі намеснікам камандзіра палка Каліноўска, вы маглі дзесьці там дамагчыся там сустрэчы з вайсковымі там на пэўным узроўні. А цяпер, перайшоўшы, умоўна кажучы, палітычны бок, вы маеце магчымасць з пэўнымі тэзамі вайскова афарбаванымі, але прыходзіць да палітыкаў у свеце, так? Безумоўна. І некаторыя рэчы ўжо рэалізуюцца. Я не хочу зараз просто забегаць наперад. Навіны будуць. Заінтрыгаваў. Можа быць, там атрымаецца дамагчыся і, я не ведаю, там Абрамса набыць, Хаймерса для беларускіх добраахвотнікаў. Можа быць і такое. Да, калісьці украінцы марылі пра джавеліны, а зараз ім уже летакі пастаўляюць. Таму і для беларусаў, я думаю, все наперадзе. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, тым не менш заўсёды рады бачыць у нашым эфіры прадстаўніка па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзіма Кабанчука. Да наступнай сустрэчы, Вадзім, вырашайце свае папяровыя пытанні, маюцца на ўвазе з дакументамі, каб маглі больш па свеце вандраваць і больш актыўна удзельнічаць у фармаванні вось гэтай павесткі вызвольнай, нацыянальнай, пра якую вы зараз нам казалі. Вадзім Кабанчук, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, дапамагайце добраахвотнікам палка Каліноўска. Спасылачка на збор дабрачынны у нас тут у версе, у каментатарскай падвешана, так што, калі ласка, ёсць магчымасць, дапамагайце. Жыве Беларусь. Дзякуй, жыве вечна.